за нас, Святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшее завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью раз Христа Пана нашего. Твое обороне. Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Памятай, Найсвятейшая Панна Мария, что николи не здарилася, как покинула того, кто до Тебе утекает. Тебе на допомогу кричать, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхнёны до Тебе, о Панна над паннами и Мати наша, им круча. До Тебе приходжу, перед Тобою грешный плачущий стою. О Мати Слова, не погоржай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Аминь. пасхальную таинницу Христа, Ты откупил всех людей, заховай у нас справу Твоей милосердности, как мы неспинно згадуючи таинницу нашего збавления, удостоились отримать ее плеву, раз Христа Пана нашего.
90. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Obwieszczajcie radosną i nowinę, obwieszczajcie aż do kraju ziemi. Pan wyzwolił naród swój. Alleluja. Witam was, drogie braty i siostry, na Eucharystii, mszy świętej. W osobliwy sposób сегодня chcemy doświadczyć tego, o czym mówi Jezus Chrystus, a mianowicie tej wielkiej Bożej любові.
Jezus Chrystus сегодня будет нас учить тому, что мы повинны любить один одного. Ale daje od razu podkazku, w jaki sposób. Tak, jak ja was polubił. Tak, jak lubić drugiego człowieka. Potrzeba od razu doświadczyć lubi Boga. Бога to ta zależność. Czym больше мы будем doświadczać tego, что Бог nie lubi, nie tylko rozumem swoim, ale mianowicie odczuwaniem, życiem, doświadem, tym больше, na pewno, u nas będzie u sobie siła, namaganiu i lubowi, jaką dzielić z drugim człowiekiem. Сегодня эту нашу радость, наполняет еще больше, потому что будем свидками дару Świętego Chrztu. Jeszcze dzieciatka долучится do naszej супольности парафиальной. Тому на початку питаю вас, дорогие батьки, какое имя выбрали вы для своего дитяти? Чего вы просите у Kościoła Bożego для веры? Дорогие батьки, просячи Христу для вашего дитяти, ці усвідомляєте ви, что берете на себе обовязок выховать его веры, как заховываючи Божие заповеди, она любила Бога и ближня, як нас научил Иисус Христос. А вы, хрестные, ці готовы допомагать батькам этого дитяти виконувати их обовязок? Вера, Костел Божий, христианская супольность приймається без великой радостью, да и это позначает тебе знаком крыжа, а пошля меня этим же знаком Христа звался тебе позначить батьки и хрестные. Aby godno udzielniczyć w tych świętych tajemnicach, która prosimy dobrych obowców się nasze grzechy i prawiny. Spowiadają się. Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что згрешили вільні, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Amen.
do świętej mszu, odprawiając ręce, modlcie się przy paternych łaski, Boże błogosławienie, do Ci zmienów, żeby różańca naszej parafii. Молим Cię, Всемогутный Боже, ученика Бог, эти радостные дни, мы всем сердцем прославляли у воскреслого Збавцу. Нехай пасхальная таємниця, якою ми Тебе ушановуємо, завсюди проявляється во всіх наших учинках і справах. Проспада нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і благодарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читание книги Дел апостолов. Коли Петр воходил, Корнилий вышел на сустрач и, павши до ног, поклонился ему. Петр поднял его, кажучи: «Устань, я так сам человек». Петр, открывши устны свои, сказал: «За правдой разумею, что Бог, не зважая на особу, але у кожному народе приємний йому той, хто боїться його і поступає справедливо». Коли Петр казав ще це слово, Дух Святий сошов на усіх, хто слухав слово. І вірники забрезаних, які прийшли разом з Петром, здивилися, що дар Духа Святого були всі іноязичників, бо чули, як ти розмовляли на різних мовах і славили Бога. Тоді сказав Петр: «Ти може хто заборонить хреститися там, хто отримав Духа Святого, як і ми, і закладав охрестить їх у ім'я Ісуса Христа». Потім вони просили його зостатися на несколько днів. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читание первого послания святого апостола Иоанна. Умилованные, будем любить один одного, бо любов от Бога, и кожен, кто любит, народжений от Бога и ведая Бога. Кто не любит, то не ведая Бога, потому что Бог есть любовь. Любовь Бога до нас открылась в том, что Бог послал в свет Сына Своего Единородного, как мы жили праз Его. В том проявилась любовь, что мы не полюбили Бога, а Он сам полюбил нас и послал Сына Своего, як умилостивление за грехи наши. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Świętego Ewangelia powodle Jana. U той час Jezus сказал своим учням: «Як меня полюбил Отец, так и я полюбил вас. Заставайтесь у моей любови. Коли будете заховывать мои заповеди и застанетесь у любови моей, як и я заховал заповеди Отца моего и застался у ягоной любови. Это я сказал вам, как моя радость была у вас и как радость моя была полной. Вот заповедь моя, как вы любили один одного, як я полюбил вас. Никто не має большей любови за тую, коли хто життя своє отдає за сябров своїх. Ви, сябри мої, коли робите тое, что я наказываю вам. Я уже не наказываю вам, называю вас слугами, бо слуга не ведает, что робите его на господа. И я ж называю сябрами вас, бо все, что чул от Отца моего, я сказал вам. Не вы меня выбрали, але я выбрал вас и призначил, как вы и шли и приносили плен, и как плен ваш тривал. Как Отец дал вам тое, чего только попросите у имя мое. Это наказываю вам, как вы любили один одного. Это слово Пана. Ніхто не має більше любові за тую, коли хто життя своє віддає за сябров своїх. Ось заповідь моя, як ви любили одно одного. Милоні брати і сестри в Христі, сьогодні Ісус Христос і знов нас запрошує вечерник. У кульминации, можно сказать, своего такой деятельности поведаем, что вечерник это опошня вечера. А после ее уже будет Голгофа и воскрешение. Вечерник это место, где Христос, покидая своим учням, такие, можем сказать, тестамент, то есть то, что хотел покинуть, то, что хотел, как они затримали для себя, что самое важное. На протягу 3 год, когда я ходил, учил, чинил чудо, распорядал про все то, что, як він каже, сам почув от Отця. І він часто повторяв, хто має в уші, нехай слухає. І наприкінці ось этой своєї науки, ще кінець буде науки на крижі, звісно, коли він дає своє життя. Але ось тут уже тепер він звертається до кожного з нас з гэтымі словами, що той заповідь, яку хоче нам покинути, це є любов один одного. І це вельми важно. Важно чому? Тому що вона має повну свою залежність. Заповідь один одного вельми конкретно сповнення, вельми конкретно переноситься на любов до Бога. До такой ступени, что Святий Ян так само в іншому місці скаже, що нельзя любити Бога, якого ми не бачимо, коли не любимо ближнього свого брата і сестру, якого бачимо, який живе побач з нами. І щось подобне, тлумачучи ненавидно ось эту правду об этой залежності, об этой важності, любові Бога і ближнього, об этих заповедях, які ми чули, говорить так само наприкінці 5 століття, початку 6-го, такий був наставник Дорофей з Хази. І він ось эту правду об любові ближнього представляв у таким образі. Каже, уявіть собі коло. Чем мы можем маем побрать, коло пусть маем. И у центра этого кола, до этого центра идут такие промни этого кола, такие дорожки. Каже, коло, вот это свет, это наш. Центр это Бог. Ну, а вот это промни, это шляхи до Бога, які ведуть. И он каже, что чем ближе мы до Пана Бога, от этого кола мы идем у центра, но коли геометрию мы все мели, то что, якби, коли коло, то это дорожки, коли это промни, утворяют тоді у нас треугольник такий. Ну, чим ближе ми до центра, то, відомо, тим ближе ми будемо один до другого. І він мені так конкретно говорить.
больше будет у вас Божьей любови до Пана Бога, чем больше вы будете до Него сближаться, тем больше так само повинно у вас быть любови до другого человека. И наоборот. Когда мы будем отворачиваться от Бога, когда мы будем отходить от этой оценки, то так naprawdę у нас не будет у себе сила, не будет той любови, якой мы маем делиться, якой мы маем любить другого человека. Чому это так важно, менавіта вось гэта пэўная залежнасць? Тому что не заўсёды лёгка любіць другого человека. И часами, калі мы спотыкаемся с бором, с тяжаром таким, хтосьці не прынимае нашай любові, адкідвае, хтосьці нас раніць. Вельмі часто ёсць спакуса якая, просто адвінуць гэта і сказаць, ну, мне не трэба, тады я вось только Пана Бога буду любіць. А сёння мне гаворыць аб тым менавіта, тому што вось гэта пэўную такую залежнасць паміж адным і другім. Любоў так naprawdę вяжется з пэўнай ахвярай. Сёння паглядзіце, Езус Христос гаворыць, ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Видите, часами любов'ю можна назваць пэўныя нават першыя пачуцці, якія нараджаюцца, калі спатыкаюцца маладыя людзі, якія падабаюцца адзін другому, і ўжо называюць гэта любов'ю. Але самі ведаем, што гэта любоў яшчэ не правераная, чи гэта сімпатыя, якая нарадзілася. Бо сімпатія і любоў гэта штосьці іншае ўсё ж такі. Той, хто мае ўжо дасвядчэнне, хто пражыў ўжо шмат спольных гадоў, калі перажыў усе выпрабаванні, то ведае, што любоў вяжацца з ахвярай. І вядома, што гэта вось жыццё аддае за сабе. Гэта не справа таго, што мне нам пад пулі трэба ісці сёння, ісці не. Але гэта ахвяра, чылі аддаванне жыцця свайго, гэта тое, што адбываецца ў маёй штодзённасці так направду. Є шмат вельмі розных, можна прыкладаў множыць менавіта ў нашым штодзённым жыцці, а ў першую чаргу гэта паміж мужам і жонкаю, паміж бацькамі і дзецьмі. Як вельмі часта чалавек аддае сваё жыццё, ахвяровы памірае для другога. Вельмі канкрэтна. Калі адмаўляецца ад свайго, калі не шукае свайго часу, губляе для другога сілы, калі просто змучаны вяртаецца, каб прысвяціць другому чалавеку намаганні, старанні, клопат, апеку, дапамогу. І гэта так направду і ёсць паміранне. І гэта і ёсць, бо у сімпатіі Бога можа і не быць. Бо калі мы говорим, што Бог ёсць любоў, то можна так сабе уявіць, што як толькі дзесьці у нас трошкі ўжо якісь эмоцыі паявіліся, то там ёсць любоў. Любоў ёсць, Бог ёсць там, дзе ёсць паміранне. Паміранне для другога. Ось так, калі я просто аддаю ўсяго сябе. І гэтай любові Бог нас сёння вучыць, але ён вельмі канкрэтна сёння падкрэслівае. І гэта працяг таго, што было ў мінулым тыдні, калі Езус Христос гаварыў, што я вінаградная лаза, і хто не трывае ува мне, то просто не можа выдаць добрага плёну. Плённасць нашага жыцця залежыць ад трывання ў Богу. І таксама, калі мы гаворым пра любоў, любоў, гэта плённасць наша гэтай любові, чылі ахвярнасць, будзе магчыма толькі тады, калі мы будзем злучаныя з Богам, калі ад яго зачэрпнем гэтай любові. Вельмі прыгожа аб гэтым гаворыў таксама гаварыў Папа Францішак у пасланні на Вялікі пост. Ён аднёсся таксама да гэтага моманту адмыцця ног праз Езуса Хрыста у сваіх вучняў. І гаворыць, што ў гэтым вобразе, так як гэта і гаварылі, таксама навучалі айцы касцёла, касцёл бачыць вобраз самой Эўхарыстыі, вось гэтай службы, гэтай ахвяры, якую Езус Христос складае. І тады Езус Христос кажа, зрабіўшы гэты чын, адмыўшы гэты ногі, кажа, вось так любіце тое, што я вам чыню. Бачылі гэта? І любіце так адзін другога. І Папа Францішак кажучы, што у гэтым пасланні кажа так, што немагчыма учыніць гэты гест, абмыць другого ногі чалавека, чылі любіць паўнатою жыцця. Не для, скажем так, каб паказаць камусьці, даказаць штосьці, але каб гэта было маім унутрэннім такім перажываннем, маім я. Гэта, кажа, немагчыма, калі я першы не дасведчу гэтага ў сваім жыцці. Не дасведчу таго, што гэта Езус Христос стае канкрэтна перада мною, пахіляецца нада мною, абмывае ногі мае, дае мне сябе у целе і крыві сваяму гэтай постаці хлеба і віна. Пакуль я не зразумею гэту вялікую любоў да Пана Бога да мяне, пакуль я не адчую вось тое, што Ён мне чыніць,
Не поверу в это, не вытрывай. Сегодня Иисус Христос, вытрывайте у любови моей. Вы, каже, не придумайте ничего, не робите что-то, вытрывайте у мою любовь. То есть тривайте, разумейте, что ваша любовь моя мець границу с меня. Ніякуль іначе, інше немає. Тільки я з'являюся тим. І тільки тоді, коли буде мовчана. І тому, коли ще не може особливий спосіб просити Пана Бога, а буде дар. Дар doświadczenia Божої любові. Не тільки розмова, бо коли ми читаємо і бачимо, і коли ми читаємо, ми віримо в те, що Бог є любов. Але менавіта як doświadczenie нашого такого особистого, не на уровне тільки інформації, але на уровне досвіду, на уровне життя нашого, у тих різних ситуаціях, які ми переживаємо, що Бог є любов, що я не сумніваюся в гэтым. Навіть коли мені ще не може вельми тяжко, але я моцно в це вірю, я приймаю цю правду, і я правду хочу жити. І менавіта це буде ключом до того, як йти і любити другого чоловіка, і тоді ця любов буде ахвярна. І тоді любов це буде помирання, і тоді любов це буде скруплена. Просим Иисуса Христа, чтобы дал нам это doświadczenie, как мы отчули, каждый из нас, это тут, в этом месте, на этой святой мши, и это так уверен, что любовь Бога також на нас. Аминь. Вызнав нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодне Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и яко владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разным Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в единый святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Просим Иисуса Христа быть милосердным для этого дитяти, для его батьков, крестных и всех окрышных. Молимся, как с воды и Духа Святого, это дитя родилось до життя вечного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно стало живым членом Твоего Святого Костола. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно могло слухать Твою Святую Евангелие, заховывать его, быть его святком. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно с радостью могло удельничать в Твоей хвярной гостине. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно любило Бога и ближнего, Ты научил нас. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как наученное словами и прикладом христиан, оно возрастало в святости и мудрости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как все учни Твои, завсёды заховывали единство веры и любові. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении Пеца Мати Божией для живого ружанца нашей парафии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мати Божия, Молись за нас. святый Яне Хрестителю, Молись за нас. святый Юзефе, Молись за нас. святые Петр и Павле, Молись за нас. все святые Божие, Молись за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал у свет своего Сына, как Он отхилил от нас моц сатаны духа неправедности, от человека, вызволенного с темры, перенес у цудовное владарство Твоего святла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивший это дитя от першородного греху, учинил во святыне Твоей величием место пребывания Духа Святого. Праз Христа Пана нашего. Аминь.
Нехай обороняет тебе воз Христа, збавца, який живее и владарить на веки вечные. Аминь. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Усемагутны одарил это дитя новым жыццём з воды и Духа Святого. Праз таемницу гэтай асвечанай воды спашлі ласку духовнага адраджэння служе твоей веры и у веры Костёла ты покликал ее да, как она мела жыццё вечное. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Дорогие браты, бацькі і хросныя, про сакрамент хросту прынесены вами дзіця, атрымае дар Божай любові новае жыццё з вады Духа Святого. Старайцеся захоўваць яго ў веры так, каб гэта боскае жыццё было захавана ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай веры, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Христа, бо да вера Касцёла прымае хрост ваше дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаецеся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаецеся. Ці выракаецеся сатаны галоўнай прычыны грахоў? Выракаецеся. Ці верыце ў Бога Отца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Верую. Ці верыце ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які воскрос з памерлых і сядзіць праворуч Айца? Верую. Ці верыце ў Духа Святого, Святы Касцёл каталіцкі, една святы, адпушчэнне грахоў, воскрешэнне цела, жыццё вечнае? Верую. Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла вызнаваць яго наш гонар у Езусе Христе, Пану нашым. Ці хочаце вы, каб вера прыняла хрост веры Касцёла, якую мы ўсе разам толькі што з вамі вызналі? Вера, и я тебе хрещу во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як было з веку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. Усемагутны Бог, Отец Пана нашага Езуса Христа, які вызволіў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святого, сам намашчае цябе хрыстом збаўлення. Каб ты, далучана да яго народа, пребывала ў Христе, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Аминь. Вера, ты стала новым стварэннем і пранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае дзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божа. З дапамогай слова і прыкладу блізкіх нясінні забруджанай у жыццё вечнае. Аминь. Просто, пожалуйста, запалите. Великий. Возьмитесь все разом, сверху. Батьки и хростные. Прыміце святло Христа. Вам, бацькі і хростныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло
Как ваше дитя, осветленное Христом, завсёды поводило себе як дитя святла, і триваючи віри могло вийти на зустріч приходячому Пану, разом з усіми святими в небі. Номер 60. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу веру, понял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Отче Небесный, нехай снесутся до Тебе наши молитвы и ответы. Как очищенные Твоей лаской мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови. Прас Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Заправды годно гэта і справядліва, слушна і збавенна, как мы Тебе, Пане, завсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста, абвяшчалі Твою хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як наша Пасха. І Он перамог грэх і смерць, аднавіўшы стварэнне нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ў усім свеце радуецца воскресенню Христа. А хор анёлаў разам з усімі святымі спявае Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Божа, Ты святы, крыніца всякой святости, тому в едности з усім Костелом, у перший день тытня, коли Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, прас Христа просим Тебе, всемогутное Боже. Освяти это дары ростою Духа Твоего, как верны ставите для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте с гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечері взяв келих і знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крови маёй, нового и вечного заповета,
якая за вас и за многих будет пролита деле отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таинница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что вчинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про Костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его любови разом с Папом нашим Франтишка, Біскупом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які послуги надійного воскрешення, і про усіх, хто у Твою ласку дошов з этого світу, і дозволив бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и Пречистым Охранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які спрадвеку подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Вера будет называть Пана Бога своим Отцом, тому от имя сегодня помолимся так, как нас научил наш Пан Иисус Христос. Дай ласкаво супокой думи наша, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, Христе Збавцы нашего Иисуса Христа. Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидая вам, спокой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить им супокоем и едностью. Ты живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Той, хто бере на себе грехи світу, щасливе, покликане на вечеру Його. Пане, я не вартий, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Калі будете любіць мяне, будете захоўваць мяне заповеди, кажа Пан. А я попрошу Отца, и Он даст вам инного сутешальника, как с вами был навеки. Аллилуйя. Номер 29.
Всемогутный вечный Боже, Ты праз мертвых повстання Христа отрадил нас до життя вечного, помножу нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом збавлення наше серце, праз Христа Пана нашего. Сідайте, будь ласка, щоб послухати душпастерські об'яви на 6-ю Великодну неділю. На початку щиро вам дякую за спільну нашу молитву. Дякуємо тим, хто вчора прибирав нашу капличку. Дякую за складення керування, за всіляку оказану допомогу. Особливий спосіб дякую за квери, складені на будову костюла, як завжди після мши святої можна буде це так само вчинити. Нехай добро Богу всім вам вознагородить. Ну, на гэтым тижні в літургії ми відзначаємо у четвер 10 мая урочистость Уніпаўшэсця Пана. На 40-й дзень пасля з мертвых паўстання Jesús Христос на вачах сваіх вучняў узнесся на неба. І вось гэты момант так самай гісторыі з нашага збаўлення мы будзем перажываць, разважаць. Асаблівы спосаб молячыся аб тое, каб у нас было вось гэтае прагненне неба. Бо гэта таямніца Уніпаўшэсця Пана, яка паказвае, што кожны з нас пакліканы менавіта да жыцця ў лучнасці з Богом у небе. І мша святая ў гэты дзень абавязкова, таму, каласка, заплануйце усе свае такія працы, абавязкі, каб быць на мшы святой. У нашай капліцы будзе мша святая 7 гадзіне раніцы, 12 і 19. Раз увесь месяц май, штодня ў капліцы ў 18:30 адорацыя Найсвятейшага сакраменту, różaniec i majowe nabożeństwa. Хочу всіх вас запросить у неділю, як завжди, у Святої Мши 11:45. 29 красавіка на пасяджэнні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі было прынята рашэнне дапоўніць тэкст ларэтанскай літаніі на беларускай мове заклікам «Каралева Беларусі». Таму ад 1 мая у нашых маёвых набажэнствах мы ўжо гэты заклік выкарыстоўваем, так молімся. Гэта вялікае для нас, думаю, кожнага з нас вялікае значэнне. Усвядоміць тое, што Марыя, якая асаблівы спосаб апякуецца за нашай каралевай. І таму запрашаю, каб таксама, калі будзеце прыватна дзесьці маліцца ўжо літаніі, гэты тытул таксама дадаваць. Працягвам, каханыя, запісваць на летні дзіцячы лагер і моладзевы. Таму, калі хто яшчэ не запісаўся, хаця бы навучыцца, ёсць такая магчымасць. Хто ўжо выпаўніў гэты калянскі прыпасцю закрыстую. У нядзелю 20 мая падчас святой імшы на 13:30 будзем святкаваць першую гадавіну першай святой камуніі дзетак нашай парафіі. Тыя дзеткі, які ў мінулым годзе прыступілі да першай камуніі святой, будуць перажываць сваю такую гадавіну. Так, каб яны усвядомілі, і мы ўсе разам паглядзелі, што за гэты год так направды жыццё адбылося і змянілася. Таму запрашаем бацькоў на бацькоўскі сход 10 мая пасля святой мшы на 19. 10 мая, як ўжо казаў, гэта абавязковая ўрачыстасць свята, так трэба прыйсці на мшы святой. Таму, каб ужо 2 разы вас так не запрашаць, калі ласка прыйдзіце ў гэты дзень на вечар на мшы святой пасля святой мшы, тут у капліцы адбудзецца гэты бацькоўскі сход. Трошкі агаворым усе тыя планы адносна святкавання гэтай гадавіны. Таксама 20 мая адбудзецца заканчэнне катехетычнага года для дзяцей і моладзі нашай парафіі. Падчас кожнай святой мшы будзем маліцца за дзетак, просячы добрым адпачынку на вакацыях, бо ўжо скора распачнецца. Таксама будзем прасіць і маліцца за нашых выхаваўцаў, нашых катехетаў, усіх тых, хто дапамагаў нам на працягу гэтага года інфармацыі нашых дзяцей. А сумесная забава адбудзецца ў 14:30 каля капліцы, таму таксама запрашаем. Таксама яшчэ хочам паведоміць аб тым, што ў наступную нядзелю нашу парафію наведуць прадстаўнікі такое рэлігійнае таварыства, дабрачына, каталіцкі ksiądz дырэктар, ksiądz Віталій, які будзе тут разам з намі, трошкі распавядзе аб дзейнасці Карітас. А вечарам пасля святой мшы на 18 гадзін будзе такое трошкі арганізацыйная, такая рабочая, можам сказаць, працоўная сустрэча з валанцёрамі, тымі, хто працуе Карітас. Яны хочуць таксама падзяліцца менавіта сваім досведам таго, як у просты спосаб. Так, направда, нічога надзвычайнага не робячы, бо гэта не значыць, што штосьці тут трэба будзе надзвычайна рабіць.
у просты спосаб умець заўважыць чалавека ў патрэбе і дапамагчы яму праз самыя дробныя такія справы, а праз гэта так naprawdę споўніць той заклік Езуса Христа милосердности. Погодите, бо навіть не пам'ятаємо особливий спосіб у Великім пості, коли так собі підсумовуємо, що це пост, молитва і милостиня, чи щось добре треба зробити. Але ж це не ограничується тільки на час Великого посту, на 40 днів. Це має бути стилем нашого життя. Тому вельми запрошую всіх, хто хотів би якийсь спосіб, це не значить, що щось одразу якусь функцію вам там наділи і змусимо щось розбити надзвичайно, ні. Всіх, хто зацікавлений, хто хотів би, може якийсь спосіб допомагати іншим. Гэта я кажу не абавязкова якімсьці грашыма, бо раз на якийсь час ёсць зборы ахвяравання на Карітас, а менавіта праз свой час, праз якуйсьці дробную справу, а просто быць пасрэднікам паміж тымі, хто патрабуе і тымі, хто можа гэту дапамогу прынесці. Таму запрашаю ўсіх на гэта спатканне 10-19 гадзіне у наступную нядзелю вечарам адбудзецца пасля святой імшы. Таму ўсіх зацікаўленых запрашаю, ну і думаю, што гэта вельмі важная справа і што з гэтай сустрэчы, з гэтага тыдня у нашай парафіі народзіцца таксама вось гэта такі Карітас наш тут парафіяны. Вы ведаеце, асноўнымі заданнямі кожнай парафіі, касцёла, гэта прапаведванне, гэта асвячэнне, это значыць сакраменталі, таксама гэта і міласерднасць. Калі мы будзем так займацца прапаведваннем і сакраментамі, а не будем милосердностью, так naprawdę мы будем кульгать на одну ногу. Просто будьте, как наша будовля не полная. Тому вельми важно, как будет это так само было. Не кажу, тут ничего надзвичайно не треба буде робити. Просто треба жадать, чинить добро. Тому всіх, хто хоче это чинить, я думаю, что все хочем мы быть должны запрошать наступную неделю на вечер. Сёння еще пасля святой мшы ў 13:30 мша і 10 по 3, 14:30 адбудзецца канцэрт великодны на хору профсоюза тут города Мінска. Таму усіх запрашаем, хто хацеў бы яшчэ спеў, праз гэта перажыць гэту таямніцу у Воскресного Пана, то шчыра запрашаем 14:30. А кожного аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святого Антонія Падуанскага. Кожную сераду запрашае на набажэнства да святого Юзефа. Асаблівай інтэнцыяй з'яўляецца справы будовы нашага касцёла. Таксама ёсць новы нумар Ава Марыя. Она вельмі важна, каб мы чыталі каталіцкую прэсу, каб мы паглыбляли свае веды, каб наша вера помножалась, узрастала менавіта не толькі праз тое, што мы часу пасвецім на больш малітвы, але таксама праз тое, што штосьці даведаемся. Тым больш, што гэта нумар будзе прысвечаны вось гэтай Марыі, маёму справам жыцця, які мы цяпер у касцёле перажываем. Таму заахвочам прывесці можна будзе на трэцім узяўшы, таксама на паліцы. Здаецца, столькі аб'яваў. Віншуем бацькоў і хросных з гэтым вашым сёння святам. Вельмі важны такі момант. Вы атрымалі гэты дар жыцця, вашу дачушку, адуліце яе сваю любоўю. І так, як мы сёння чулі ў гэтай Евангеліі, так naprawdę гэтай любові Божай, яна будзе вучыцца ад вас у першую чаргу. Так як вы будзеце дзяліцца, але каб падзяліцца з ёй, вы павінны зачерпнуць ад гэтай любові ад самого Бога. Тому старайтеся развивать твои отношения с Паном Богом, про свою молитву, про удел, у литургии, про глубокие такое переживание. И, напевно, вера буде великим радостью для вас таким скарбом, який ви Бога отримали. Ну, на гэты ваш труд виховання. Прийдіть Боже благословення. Jeszcze забывся одну справу. Так вийшло перед святою мшею. Потрібна нам вишка. Треба підв'язати тут провод електричний, який йде до нас, він трошки там оборвався. І треба це зробити. Коли хтось має якісь контакти, можна було звати, то, будь ласка, подойдіть в закритку. Ну, коли ні, то будемо шукати десь на іншому місці. Пан з вами! Бог дав життя і любов, як і серця кожної маті, открывает для ее дитяти, нехай гляне на мати гэта хрещеного дитяти, и благословить ее, как так, як дякую за тримане потомство, я нарадовался так само любові своего дитяти, его развитию и цнота.
Бог криниця і приклад усялякого айцовства. Нехай своєю добрині завсюди допомагає так само батьку гэтага дитяті. Как ён прикладом свого життя вел дитя до сталості в християнськім житті. Бог, який любить усіх людей, нехай ласкаво гляне на всіх собраних тут разом, близьких і сябров, нехай оборонить їх від зла і щодро одорить супокоє. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і ласки злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михаиле, молися за нас. Номер 63.